Працоўнае лета студатрадаў 2026 стартавала ў Салігорску. У Салігорскім дзяржаўным каледжы адбылася ўрачыстая цырымонія ўручэння пуцёвак студэнцкім атрадам. Для хлопцаў і дзяўчат гэты дзень стаў сімвалічным пачаткам новага працоўнага сезона, які падарыць не толькі першы прафесійны вопыт, але і магчымасць унесці свой уклад у развіццё роднага горада. З наказальным словам да навучэнцаў звярнулася першы сакратар Салігорскага раённага камітэта БРСМ Валерыя Таболіч. Яна ўручыла пуцёўкі вытворчым атрадам і пажадала хлопцам і дзяўчатам плённай працы, яркіх уражанняў і новых дасягненняў. У нас в этом году получилось 25 отрядов. Это около 400 человек. Собрались производственные, строительные, педагогические, экологические отряды. В среднем ребята зарабатывают за 2 недели от 400 рублей до 2000 белорусских рублей. Ганаровым гостем мерапрыемства стаў ветэран камсамольскага і студатрадаўскага руху Михаил Мельнічук. Ён падзяліўся ўспамінамі пра тое, як зараждаўся студатрадаўскі рух і адзначыў, што яго галоўныя каштоўнасці, праца, адказнасць і камандны дух застаюцца актуальнымі і сёння. Для ребят это уникальнейшая возможность проявить себя, показать умение работать в команде, а кроме того еще и заработать так, чтобы не просить у родителей. Массовый период отпусков они заменяют взрослых на целом ряде производств. Понятно, что высококвалифицированных рабочих они не заменят, но начальные навыки это трудового воспитания, поддержки друг друга, работы в команде, это замечательно. За гады існавання студатрадаўскага руху салігорская моладзь прыняла ўдзел у будаўніцтве і добраўпарадкаванні многіх значных аб'ектаў горада. Сярод іх паліклініка нумар 2, сярэднія школы нумар 14 і 15, новы аўтавакзал і іншыя важныя сацыяльныя аб'екты. Гэтыя праекты сталі яскравым прыкладам таго, як ініцыятывы і энергія маладых людзей дапамагаюць развіваць рэгіён. Участвую впервые, решил, что ж летом просто сидеть дома, хоть каких-то денег заработать. Тем более маме меньше тратиться будет. Пошел в строительный отряд, потому что это, так сказать, новые навыки получу. Уже пойму, что такое настоящая взрослая жизнь. Попробую себя, так сказать, в этой профессии, познаю много нового. Заработанные деньги я хочу купить себе сварочный костюм. Я участвую в студенческом отряде в стройтресте номер 3. Решил больше пойти по такой серьезной работе, по мужской. Там по профессии можно поработать. Решил подзаработать денег на свои хотелки. Родителям немного помочь, подарки им, например, купить. Наперадзе рабят насычанае лета, новыя знаёмствы, карысны вопыт і магчымасць праявіць сябе ў сапраўднай справе.